Во, Ліска, ой, яка симпатична, з чудовним пухнатим хвостом. Вельми подобна на нашу Яночку. Угу. А далее у нас хто? О, вовк. Ой, він такий страшенний. Не хочу про його читати. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, Буслік. О, колиханка почалася. Добрий вечір усім. Буслік, а чим ти таким цікавим зайняти, що не зауважив, як глядачі собралися? Я читаю енциклопедію «Живел». Мені її Коска дала. Тут так цікаво про всіх написано. Нормал, мені про живельний світ так само читати подобається. Давай протягнем разом. На ким ти спинився? На артикулі про вовка. Тільки я не хочу про його читати. Чому? Тому що він неприємний, злосний. І ви так страшенно. Ой, бррр. Буслік, ти боїшся вовка? Ну, відомо, боюся. Я з-за гэтага і казку про червону шапочку не вельми люблю читати. Нормал, да я наш добре заканчивается. Ну, так, дякуючи древосекам. А що було б, каб яны не з'явилися і не вирятували червону шапочку і її бабулю? Ой, навіть страшно подумати. Нормал, Буслік, але сапраўдныя, не казачныя ваўкі, зусім не любяць кагосьці палохаць. Ти упевнена, Рися? А навошта яны тады так виють? О, що дрижики беруть. Шчыра кажучы, я не ведаю. Упевнены, яны так хочуць паказаць, што ў лес нікому хадзіць не трэба. А мне здаецца, ваўкі так сумуюць. Ой, не думаю, што гэтыя злосныя драпежнікі умеюць сумаваць. Буслік, а ў тваім артыкуле пра ваўкоў нічога на гэты конт не напісана? Не ведаю. Хочаш паглядзі? Нормал, зараз... Вось, знайшла. Выццё ваўкоў – гэта іх спосаб размаўляць. Так яны клічуць да сябе іншых членаў зграі ці вызначаюць сваю тэрыторыю. Не ўпэўнены, што гэта так, Рыся. Іх выццё гучыць вельмі пагрозліва. Добрый вечер, маленький. Прывітанне, Леля. О, добрый вечар. А ты памыляешся, Буслік, на конт ваўкоў. Маў, Леля, мне таксама здаецца, што Буслік дарэмна так баіцца вочага выцця. Леля, ты ж пра жывёл усё ведаеш. Раскажы, чаму гэтыя драпежнікі так страшэнна размаўляюць? Да не страшэнна, маленечкі. А як? Сумна. Хочаш сказаць, ваўкі ўвесь час сумуюць? Менавіта. І ў іх ёсць на тое прычына? Легенда сцвярджае, што ёсць. Ой, а раскажы нам гэтую легенду, калі ласка. З задавальненнем. Калісьці даўным-даўно ваўкі жылі на месяцы і адтуль часта любаваліся прыгожай блакітнай зямлёй. Маў, сапраўды зямля з космасу выглядае проста чароўна. І ваўкам вельмі хацелася даведацца, што адбываецца там, на каляровай планеце. Я іх разумею. На месяцы ўсё ж такое сумнае, шэрае, толькі пыл і камяні. Вось ваўкі і папрасілі месяц адпусціць іх пагуляць на зямлю. І ён выканаў жаданне. Месяц спусціўся да зямнога гарызонту, дзе водная гладзь сустракаецца з начным небам. Дакрануўся да вады і з'явілася доўгая дарожка. Дык вось, аказваецца, адкуль бяруцца гэтыя серабрыстыя дарожкі, якія мне так падабаюцца. Іх стварае месяц. Правильно. По такой дорожцы вялікая зграя шэрых ваўкоў збегла на зямлю. Ой, і стала весела гуляць на зялёнай траўцы, любавацца разнакаляровымі лясамі, чыстымі азёрамі. Маў, уяўляю, як ваўкі захапіліся зямной прыгажосцю. Яны ж убачылі яе ўпершыню. Але паветра нашай планеты цяжэйшае, чым на месяцы. І звяры, надыхаўшыся ім, страцілі звыклую бязважкасць. І яны не змаглі вярнуцца па сваёй дарожцы на месяц. Так і адбылося, Буслічак. Тады ваўкі сталі хорам плакаць і выць
спрабуючы дакрычацца да месяца, але ён уже нічым не змог ім дапамагчы. Мол, бедные волки из месяца. А астатнія жывёлы, пачуўшы пранізлівае выццё, спалохаліся ды разбегліся. З тых часоў, убачыўшы месячна-шэрыя шкуры, усе лічаць за лепшае уцячы. Значыць, так ваўкі засталіся жыць на зямлі. Бо стали тяжкими, як і ўсе зямныя звяры. Але ваўкі памятаюць, адкуль прыйшлі. І цяпер, убачыўшы, як свеціць месяц, сумуюць па родных мясцінах. Якая сумная легенда, і як шкода ваўкоў. Цяпер, Буслік, ты больш не думаеш, што выццё гучыць пагрозліва? Не, я дакладна зразумеў, што яно жаласлівае. Але ваўкам жа нядрэнна жывецца на нашай каляровай зямлі. Нават добра, маленечкі. Рмал, яны, як і ўсе жывёлы, з задавальненнем бегаюць па зялёнай траве ці белым снезе, любуюцца пейзажамі і атрымліваюць асалоду ад жыцця. Леля, дзякуй за цудоўную легенду. Цяпер, калі я пачую спевы ваўка, не буду палохацца. Я вельмі рада, што змагла дапамагчы. А зараз прапаную паглядзець цікавы мультфільм. Ой, якая цудоўная прапанова! Глядзім. А зараз усім маленькім трэба рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Рмал. Чароўных і каляровых усім сноў. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.